Прывітанне ўсім яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашукі. Мы по-ранейшаму абмяркоўваем падзею ў Беларусі і за яе межамі. Як мы вам і абяцалі ў нашым анонсе ад самага ранку, у нас у эфіры, можна сказаць, адразу з самалёта фактычна і прямо ў студыю Еўрарадыё прадстаўніца фракцыі «Спіс Залатушка» і «Рух за свабоду», каардынатарка праектаў народна-антыкрызіснага ўправлення Анжэліка Мельнікова. Прывітанне, Анжэліка. Вітаю, Зміцер. Ну, я не просто так сказал, ну что, можа, не прямо таки уже просто с самолета, але тым не менш паспела чемодан пакінуць, але тым не менш толькі што с Брусселю, дзе праходзіла чарговае пасяджэнне, трэцяе пасяджэнне кансультатыўнай групы Беларусь-ЕС. Анжеліка, ну, па-першае, не хвалюйся, ты уже в эфиры Еўрарады не першы раз, можно уже сказать, опытный, досведчаны человек, хоть была уже даўнавата у нас в эфиры. Але расскажи мне, а что это за кансультатыўная група такая, что на сябе уяўляе? Так, ну, для мяне таксама гэта было цікава, таму што я паехала на гэтае паседжанне першы раз, і мне хацелася зразумець самой, што там адбываецца, і потым простымі словамі расказаць аб гэтым беларусам, выбаршчыкам, якія за нас таксама прагаласавалі ў каардынацыйную раду. І вось менавіта мне так пашанціла, што я прадстаўляла каардынацыйную раду на гэтай пасяджэнні кансультатыўнай групы Беларусь-ЕС, якая была арганізавана Еўрапейскай службай знешніх дзеянняў і таксама сумесна з генеральным дырэктаратам еўрапейскай палітыкі і суседства і перамоў па пашырэнні. Таксама удзельнічалі генеральны дырэктарат па міграцыі і ўнутраных справах Еўрапейскай камісіі. Для мяне таксама трохі было цяжка арыентавацца ў тым, што гэта за структуры і чаму менавіта яны на гэтай пляцоўцы размаўляюць з дэмакратычнымі сіламі Беларусі. Таму я нават сабе тут раздрукавала гэты парадак дня. Я вельмі выбачаюся так, таму што я ад шчырага сэрца хачу данесці тое, што адбываецца, так, каб людзі зразумелі, што гэта за пляцоўка і чаму менавіта там такія пытанні падымаюцца. Як мне сказалі калегі, якія ўжо не першы раз прыязджаюць на гэту кансультатыўную групу, выбачаюся, раней калісьці яшчэ да 2020 года таксама праводзіліся кансультацыі Еўрапейскай камісіі, Еўразвязу з прадстаўнікамі грамадскай супольнасці з Беларусі. І тады ў такіх сустрэчах яны былі трохбаковыя, таксама удзельнічала Міністэрства замежных спраў Беларусі. Зразумела, што пасля падзей 2020 года гэтая кансультатыўная група, альбо яна неяк па-іншаму называлася, яна ўжо перастала існаваць. І ў 2023 годзе зноў была адноўленая праца кансультатыўнай групы. Я думаю, што ты ведаеш, што ініцыятыва была вярхоўнага прадстаўніка Джозепа Барэля, і тады менавіта ў канцы чэрвеня прошлага года прайшла першая такая пляцоўка, дзе было абмеркаванне тых асноўных стратэгічных напрамкаў падтрымкі ад Еўрасаюза да Беларусі, да менавіта грамадскай супольнасці. Там ужо тады пачалі абмяркоўваць тую дапамогу, якую можа аказаць Еўразвяз Беларусі. Ну і пасля 2020 года мы ведаем, што ёсць такія лічбы, што ЕС выдзеліў ужо парадка 140 мільёнаў еўра на падтрымку беларускіх ініцыятыў і грамадзянскай супольнасці. Таксама там, ну, як бы, ведаеце, там на такой пляцоўкі вельмі важна, каб была прадстаўлена і грамадзянская супольнасць, якую прадстаўлялі ў тым ліку, ну, і каардынацыйная рада. Там таксама прымала ўдзел Тацяна Хоміч, якая прадстаўляла і каманду Бабарыкі, як бы, і яна ж таксама і дэлегат у каардынацыйную раду. Быў Андрэй Егораў таксама ад каардынацыйнай рады.
Ну, першую чаргу, канешне, гэтую сустрэчу адкрывала прэзідэнтка-элект Святлана Ціханаўская, былі прадстаўнікі офіса прэзідэнткі і таксама прадстаўнікі кабінета. Гэта Павел Латушка, Валер Кавалеўскі, а таксама Аліна Коўшык і галава апарата Валер Мацкевіч. Таму вось такая прадстаўленасць была шырокая, гэта як бы і нашыя палітыкі, і грамадская супольнасць, вось гэта і выканаўчы наш орган, і такі наш зараз наш протапарламент, які зараджаецца. Анжеліка, давай, можа быць, па удакладненнях такіх невялічкіх. Ты ўзгадала, што калі раней яшчэ да 20-го года працавала, я не памятаю, мне таксама выскачала з галавы, як яна тады называлася, гэта вось трохбаковая кансультатыўная група, але яна была сапраўды, і сёння трэці бок быў прадстаўлены? Не, канешне, не. У нас, як мы і казалі падчас пасяджэння гэтай кансультатыўнай групы, цяпер ёсць адзін вораг, гэта, канешне ж, аўтарытарны рэжым Лукашэнкі. І не могуць на сённяшні дзень афіцыяльныя прадстаўнікі рэжыму удзельнічаць у такіх кансультацыях. Еўрапейскі бок, еўрапейскі звяз, ён стараецца, каб наша павестка была на паверхні у тым ліку, таму што сёння так шмат падзеяў у рэгіёне, у свеце, што трымаць у фокусе Беларусь і беларускае пытанне становіцца ўсё цяжэй. І менавіта ў сваім выступе учора, калі я прадстаўляла каардынацыйную раду, я сказала, што вось проста гэтымі днямі чытала нейкі такі цікавы артыкул, і там была цытата 15-го прэзідэнта Амерыкі Джеймса Б'юканана. Ён сказаў: «Я люблю шум дэмакратыі». І вось я кажу, што так, сёння так чалавеку можа падацца дзіўным, што мы тут робім так шмат шуму гэтага, мы можам спрачацца, нават сварыцца, але гэта наш працэс станаўлення, сталення і наш працэс таго, як мы становімся дэмакратыяй, сапраўднай дэмакратыяй. Але от, дарэчы, не ведаў гэтых словаў, вельмі выдатныя словы пра шум дэмакратыі. Вот давай пра шум дэмакратыі мы з табой троху і пагаворым, але ў звязку таксама з гэтай тваёй паездкай. Чаму я прыгадаў? Я далучаны да вось гэтага чату у тэлеграм-канале каардынацыйнай рады новаствораную, дзе можна далучыцца усім, ну, праўда, не чальцам без права голаса, там немагчыма пісаць каментары і гэтак далей, але я назіраў за вот этой шумом дэмакратыі з нагоды таго, каго ж мы туды адправім. А что это такое? Мы вообще не ведали про гэта, что там, адкуль там Егораў і ўсё гэта такое. Як адбываецца зараз працэс? Вот для цябе не было ввогуле, ну, как бы шокам, что вот так вот нейкім скандалам, гвалтам, нейкім незразумелымі адсутнасцю працэдураў увогуле вырашаецца, хто паедзе на такі прадстаўнічую канферэнцыю? Глядзі, Зміцер, канешне, калі ўжо у нас будзе абранае кіраўніцтва ў каардынацыйнай радзе, калі мы ўжо зразумеем, якія ў нас ёсць камісіі, у тым ліку камісія па міжнародных адносінах, тады мы падрыхтуем каляндар, у якім будзе прапісана кожная сустрэча, нейкі план такіх міжнародных паездак. І таксама мы будзем падбіраць тых людзей, не абавязкова гэта з кааліцыі большасці, але менавіта тых людзей, якія могуць прадстаўляць інтарэсы асобных груп альбо нейкіх напрамкаў у працы менавіта ў каардынацыйнай радзе. І тады мы будзем вызначаць, хто будзе ездзіць ужо ў спакойным парадку на такія мерапрыемствы. У гэты раз зараз такі яшчэ перыяд турбулентнасці. Зразумела, што тыя людзі, якія арганізавалі гэтую пляцоўку, яны ўжо за паўгады даслалі запрашэнне, яны ад шчырага сэрца хочуць нам дапамагчы. Яны ад шчырага сэрца там чакалі у тым ліку і Егорава, які я ведаю, як працуе заходняя бюракратыя, як яны загадзя ўсё гэта прапланоўваюць, прысылаюць запрашэнне, але вот сам вот працэс у вас потым вызначэнне і такое: а откуда, а почему? То есть вот как прыйшлі людзі, якія не ведаюць, як яно працуе не толькі тут, але і там, і такія вот
Глядзіце, я ніколі не асуджаю людзей за тое, што яны могуць чагосьці не ведаць і можа быць хтосьці больш такі эмацыянальны, выступае з гэтым дзесьці ў чатах. Гэта можна зразумець. Толькі пачалася праца каардынацыйнай рады трэцяга склікання і гэта турбулентнасць, яна нармальная. Я не магу казаць за ўсіх, за кожнага, хто там каментуе нешта ў гэтым чаце, але магу сказаць, што я з разуменнем і павагай стаўлюся да тых, хто ўжо дагэтуль удзельнічаў у кансультатыўнай групе і разумею, што нам, тым, хто прыйшлі ў каардынацыйную раду, навічкам, а нас больш за 60% там, таксама хочацца зразумець гэтыя працэсы, што гэта за платформы, чаму яны такія важныя. Таму было нармальна паставіць пытанне аб тым, што хтосьці вось ад гэтага як бы пула навічкоў таксама павінен туды паехаць, прадставіць каардынацыйную раду, вынікі выбараў і як бы у нармальным рэжыме пераняць гэтыя нейкія кантакты, данесці месседжы. Таму, калі сталі казаць аб тым, што павінен паехаць яшчэ якісьці прадстаўнік, то гэта пытанне проста было вынесена на агульнае не на паседжанне, на агульнае галасаванне, і людзі проста прагаласавалі за мяне. Таму чаму? Вот чаму? Я без наездаў, але вот калі узнікае пытанне вот туды паехаць ці там прадставіць, ну павінны ж у чалавека быць пэўныя кампетэнцыі. Вот. Так, глядзіце, просто ну, як бы я аказалася так, што я мабільная. У гэты час я была дастаткова, можна сказаць, свабодная па часе. У мяне ёсць вопыт таксама працы і перамоваў на такім высокім, скажем, узроўні, таму што не адзін раз я таксама суправаджала і Павла Павловича на розных сустрэчах, і Владимира Остапенко. Плюс я разумела, што трэба неяк нашим партнёрам еўрапейскім паказаць, што мы ўсе разам заадно, што каардынацыйная рада гэта той выбарны орган, які збіраецца, ну, все яшчэ збіраецца, але мусіць быць такім адзіным, скажем, вектарам, дзе людзі ўсе працуюць у адзіным напрамку. І трэба было, важна было паказаць, што вось тыя людзі, якія ўжо працавалі з вами, а вось новыя твары, і мы як бы просто так вось дагаварыліся. Плюс нават арганізацыйнае пытанне. Ужо арганізатары не маглі пакрыць расходы на тое, каб прыехаў яшчэ які-небудзь прадстаўнік, таму ну, паслалі, як бы папрасілі ад нашай кааліцыі мяне, я кажу, ну, добра, не пытанне, і проста за мяне прагаласавала большасць. І дзякуй за давер. Ну, самае галоўнае, што как бы спадзяюся, не спадзяюся, перакананы, як кажуць, у бруд тварам не ударыла там. Все нормально. Ведаеш, я была сабою і намі ўсімі вельмі задаволеная. Насамрэч, у мяне такія пазітыўныя адчуванні. Сёння у нас так шмат нейкага негатыву у медыаполе, а тут мы прыехалі і адразу было відаць, што прадстаўнікам, нашым партнёрам з Еўрапейскага Саюза ім вельмі прыемна бачыць, што ў нас ёсць новыя твары, што мы, нарэшце, мы не сварымся, а прыехалі ўсімі структурамі, у нас адзіная нейкі месседжинг адзіны у дачыненні да таго, якія ў нас павінны быць стратэгічныя напрамкі супрацы. І нават калі вось я сказала пра гэта, што не судзіце нас так, бо ў нас так, мы зараз шумім, трохі сварымся, але мы ўсе любім сваю краіну і хочам бачыць яе ў еўрапейскай сям'і. Таму дзякуй тым, хто нас падтрымлівае, і гэта проста наш такі час сталення. Гэта вельмі спадабалася, таму што ну, гэта не проста нейкія сухія словы, а гэта ідзе ад шчырага сэрца. У каардынацыйную раду на вось уже гэтым разам на трэцяе скліканне прыйшлі людзі, якія проста яшчэ не працавалі ў гэтым усім, але вельмі хочуць зрабіць нешта добрае. І яны разумеюць, што ў іх ёсць на гэта сілы, кампетэнцыі. І яны вось зараз у такім становішчы, ну, давайте працаваць. Всё, мы тут заражаныя, а мы хочам такую камісію, а мы хочам такую працоўную групу. Давайте.
І гэта насамрэч такія пазітыўныя сігналы. Я вельмі веру ў каардынацыйную раду трэцяга склікання. І мне вельмі прыемна працаваць са многімі людзьмі. Па-першае, са сваёй кааліцыяй, дзе шмат дасведчаных людзей, і як бы я бачу салідарнасць унутры нашай кааліцыі. Вось. І таксама і з іншымі прадстаўнікамі. Мы спакойна можам абмяркоўваць, працаваць над нейкімі пытаннямі. І я думаю, што калі мы прыйдзем ужо да адноўленай версіі статута, то пачнецца нармальная праца і пройдзе ўжо нарэшце першае агульнае паседжанне, дзе будзе абранае кіраўніцтва каардынацыйнай рады. Добра, Анжеліка, давай все ж таки вернемся до пасяджэння. Гэта было чисто такое, ну как бы сустрэча знаёмства, ці ўсё ж таки на разгляд, на пасяджэнне былі пастаўлены нейкія канкрэтныя пытанні? Так, канешне, для мяне менавіта гэта было знаёмства, але для адносін дэмакратычная Беларусь, Еўразвяз, гэта, канешне, ўжо было, як ты правільна сказаў, гэта была ўжо трэцяя сустрэча у такім фармаце, і там такія пытанні падымаліся вельмі важныя, як стратэгічныя напрамкі дапамогі для Беларусі і для беларускага грамадскага супольніцтва. Першую чаргу падымаліся пытанні палітычных зняволеных, рэабілітацыі палітычных зняволеных, дапамогі іх сем'ям. Гэта таксама былі праблемы адказнасці рэжыму Лукашэнкі. Еўразвяз падтрымлівае нас у тым, што нельга застаўляць вось так безнаказаным тых, хто, па-першае, увярнуў нашу дзяржаву у вось гэту суагрэсію пасля пачатку паўнамаштабнай вайны ва ўкраіне. І, канешне, ніхто не забываецца, і вядзецца праца па дакументаванню, і складаюцца дакументы для таго, каб рэжым Лукашэнкі быў прызваны да адказнасці таксама і за крымінальныя справы супраць чалавечнасці. Так, таксама, канешне, Еўразвяз разумее, што ёсць і іншыя вельмі важныя напрамкі супрацы Еўразвязу і дэмакратычных сілаў. Гэта пытанні візавай падтрымкі, гэта пытанні мабільнасці для нашых, напрыклад, студэнтаў і прафесіяналаў. Ну і таксама, канешне, гэта пытанні культуры і нашага самавызначэння, як захавання нашай культуры. Яшчэ вельмі важнае пытанне, якое падымалася ўсімі, у тым ліку і мной, гэта падтрымка сродкаў масавай інфармацыі. Таму што сёння ўсё ж такі ідзе вайна наратываў. Мы бачым, як працуе прапаганда рэжыму, і нам трэба гэтаму супрацьстаяць, таму вельмі важна зараз падтрымліваць менавіта незалежныя медыа. І таксама асобна уздымалася пытанне падтрымкі блогераў, таму што яны маюць вялікую аўдыторыю ўнутры Беларусі. Гэта, як кажуць, людзі з народу і для народа. Таму таксама і вось гэта пытанне было паднятае на сустрэчы. Анжеліка, а канкрэтныя рашэнні ўжо можна там, ну, то есть я разумею, што не ўсё вырашаецца хутка, але можа быць нейкія там рэзалюцыі, нейкія там праекты рашэнняў ўжо прымаліся, напрыклад, па тым жа самым вельмі балючым шмат для каго візавым пытанні. Вот што рэальна можа, плануе зрабіць Еўрасаюз у гэтым візавым пытанні вырашэння яго? Ну, глядзіце, насамрэч у кулуарах я таксама размаўляла з прадстаўнікамі гэтага
генеральнага дырэктарата еўрапейскай палітыкі суседства і перамоў па пашырэнні. І проста так па-чалавечы мы, можа, хвілін 40 размаўлялі, ён мне кажа: ведаеце, калі ўздымаецца пытанне ў чарговы раз, што мы недастаткова робім для вось гэтай візавай падтрымкі, то гэта выглядае для нас трохі дзіўна, таму што ў гэтых абставінах вельмі цяжкіх усё роўна у нашых беларускіх людзей ёсць магчымасць атрымліваць візы, вядзецца вельмі цяжкая праца, і гэта не тое пытанне, аб якім сёння можна так вось адкрыта казаць. Рэзалюцыі, яны, канешне, прымаюцца і прымаліся, і пастаянна мы бачым падтрымку такую відавочную у медыа. Мы бачым, што аб гэтым пастаянна заяўляе Еўразвяз, але тая праца такая крапатлівая, цяжкая, яна вядзецца таксама і па візавай падтрымцы. Паглядзіце, як, напрыклад, Польша нам дапамагае у візавых пытаннях. Напрыклад, пры эвакуацыі я ведаю сама менавіта проста асабіста людзей, якія займаюцца тым, што дапамагаюць людзям атрымаць візу ў такіх экстрэмальных становішчах, калі ім проста трэба эвакуявацца з Беларусі. Ну і Міністэрства замежных спраў заўсёды ідзе з намі на кантакт. Ну да, безумоўна, тут цяжка нешта такое вырашаць наскокам, асабліва з улікам таго, як скарацілася колькасць супрацоўнікаў у кансулятах заходніх краінаў, і просто фактычна няма каму працаваць, а некаторыя ўвогуле скасаваныя цалкам. Так што тут... Так, і ведаеш, ён кажа, тут як бы, як кажуць, палка двух канцах. Тут з аднаго боку мы хочам паказаць, што мы перарываем дыпламатычныя адносіны з Мінскам, адтуль уязджаюць людзі, якія там ужо не працуюць, а з іншага боку нам трэба аказваць падтрымку тым людзям, якім патрэбна наша дапамога і візавая падтрымка. Таму гэта пытанне вельмі складанае, і яго нельга вось так проста вырашыць наўпрост. Пытанні падтрымкі вот іншыя, пра якія ты сказала, гэта просто вот абмеркаванне і ну как бы выказыванне свайго бачання, што можна зрабіць у гэтым накірунку, ці гэта таксама нейкія канкрэтныя кейсы ўжо там разглядаліся, прапрацоўваліся? Так, ведаеш, я там таксама была трошки як журналіст, таму што мне хацелася таксама, ну я ж кажу, я шчыра кажу, гэта для мяне было самое знаёмства, і я задавала такія пытанні таксама. Кажу, што мы можам, вось я прыеду, заўтра прыйду на Еўрарадыё да Лукашука, і што я скажу беларусам. І адказ быў такі, што вось тут, што мы зараз абмяркоўваем, гэта сустрэча на высокім узроўні, дзе мы толькі вызначаемся з накірункамі, асноўнымі стратэгіямі таго, што патрэбна зараз беларусам. А ў нас ёсць асноўныя вось гэтыя напрамкі, якраз такі мабільнасці нашых людзей, таго, што нам патрэбная візавая падтрымка, таго, што ў нас ёсць нашыя палітычныя зняволеныя, таго, што патрэбна падтрымка дзеячам культуры і так далей. Канешне ж, пытанне адказнасці рэжыма Лукашэнкі. Усе гэтыя напрамкі мы абмяркоўваем. І далей ёсць праграмы, якія менавіта арганізоўваюцца ў краінах Еўразвяза, і ўсе ведаюць, што можна атрымаць падтрымку праз існуючыя платформы, арганізацыі, фундацыі. Гэта ж не робіцца так, што, прабачце мне маю такую як бы прамалінейнасць, але гэта не так робіцца, што прыехалі вялікія палітыкі да другіх вялікіх палітыкаў, сказалі, ведаеце, нам нужна падтрымка. Клас, знаеце, вам 3 мешка грошай, і ідзіце там, рабіце тое, што трэба, за ўсё добрае супраць усяго плохога, дрэннага, так? Але ёсць працэдуры, ёсць, канешне ж, у першую чаргу гэта стратэгічная дамоўленасць. Далей ёсць тыя службы, якія займаюцца выдзяленнем сродкаў. Далей ёсць камісіі сектаральныя, якія ад беларускага дэмакратычнага супольніцтва таксама працуюць і збіраюць такія запыты на тое, што нам патрэбна будзе, напрыклад, у наступным годзе. Складаюцца такія масіўныя дакументы.
і потым па гэтых дакументах робяцца высновы, у якіх напрамках выдзяляецца якая дапамога, на якія менавіта справы. І вось учора, напрыклад, прагучала такая лічба, што за 2 гады ўжо было арганізавана 550 праграм мабільнасці для студэнтаў і прафесіяналаў. Ведаеце, гэта толькі праграм. Гэта не 550 чалавек, а праграм. То есть, калі вызначаюцца стратэгічныя напрамкі, потым любы заяўнік, які думае, што вось мая менавіта ініцыятыва будзе самая класная, самая крутая, гэты заяўнік падае сваю ініцыятыву у якісьці фонд, альбо фонд дапамогі, так, альбо які-нибудь фонд салідарнасці з беларусамі. І там працуюць таксама адмысловыя камісіі, якія глядзяць, каб у гэтыя праекты былі эфектыўнымі і супадалі вось з гэтай агульнай стратэгіяй падтрымкі Беларусі і агульнай стратэгіяй усіх дэмакратычных сілаў. Таму гэтая пляцоўка, яна вельмі важная для таго, каб, па-першае, аб нас не забываліся, і, па-другое, для таго, каб еўрапейцы, у тым ліку нашыя партнёры, разумелі нашыя самыя важныя патрэбы на сённяшні дзень. Таму такое прадстаўніцтва вялікае. Таму прыязджае прэзідэнт-элект, прыязджае офіс прэзідэнткі, прыязджае амаль у цэлым складзе наш кабінет і таксама каардынацыйная рада і прадстаўнікі некаторых асобных арганізацый, якія з'яўляюцца прадстаўнікамі менавіта грамадскай супольнасці. Вось бачыце, кажа, я тут недасведчаная, яшчэ не вопытная, вот яшчэ вось нічога не ведаю, а спрабуючы знайсці адказы на свае пытанні, зайшла адразу з казыроў. Лукашуком усіх напалохала там. Ну, говорит, придуш, а что вы мне, что я ему скажу? Вот, правильно, молодец, адразу трэба браць, как говорится, быка за рогі, да. Было на самом пачатку цябе прагучалі такія словы про тое, што дапамога Беларусі і дэмакратычнай супольнасці. Сёння мы можам казаць про тое, што менавіта Беларусі, грамадству, ініцыятывам, праектам унутры Беларусі можна нейкую дапамогу перадаць, что-нибудь зрабіць рэальна для унутры Беларусі беларусаў. Глядзіце, канешне, ёсць некаторыя праекты і праграмы, якія прадугледжваюць таксама і супрацоўніцтва з тым вельмі невялікай колькасцю яшчэ ініцыятыў, якія застаюцца ў Беларусі, як кажуць, на зямлі, так? І аб гэтым ніхто не будзе казаць зараз так наўпрост, таму што ты разумееш, што ёсць пытанні бяспекі. Калі казаць пра тое, што мы страцілі на Беларусі за гэты час, я маю на ўвазе інфраструктуру нашых CSO, гэтых арганізацый грамадскай супольнасці, то гэта парадка 1400 арганізацый усіх разам, так, там і праваахоўных, і незалежных СМІ, і НДА, і так далей. Таму, канешне, на жаль, сёння гэтыя НДА, яны былі вымушаныя з'ехаць з Беларусі, але яны, большасць з іх працягвае сваю працу тут, за межамі Беларусі. З іншага боку, я бачу вельмі вялікую перспектыву у праграмах мабільнасці. Таму што калі нашыя людзі змогуць выязджаць у Еўропу, будуць мець магчымасць праходзіць курсы, вучыцца тут, нейкія абмены, так, спецыялістамі і так далей, неяк атрымліваць тут досвед, у тым ліку мець магчымасць камунікаваць з дэмакратычнай супольнасцю, бачыць, як жыве Еўропа, а не тыя страхі, якія там рэжым кожны дзень расказвае па тэлебачанні, то вось у гэтым напрамку таксама павінна весціся вялікая праца. Ну і, канешне ж, як я і казала, гэта тое, як мы можам дагрукацца да аўдыторыі ўнутры Беларусі,
Так, гэта вельмі складана сёння, таму што дзяржаўная там рэжымная прапаганда яна робіць сваю справу і будзем казаць шчыра, што робіць сваю справу добра. Нам трэба шукаць нейкія шляхі для таго, каб дагрухацца да нашай аўдыторыі, у тым ліку і выкарыстоўваючы не толькі каналы класічных медыа, але таксама і блогераў. Вожык Патрыёт піша: як мабільнасць студэнцтва можа паўплываць на сітуацыю ў краіне, бо вяртанне ў Беларусь з замежнай адукацыяй гэта амаль нерэальна. Гэта выключна пра тое, што хтосьці вернецца потым. Ну, я цябе скажу, Вожык, прынамсі мабільнасць у бок захада гэта гарантыя таго, што тых, хто прыняў сабе рашэнне, што ён будзе вучыцца за межамі Беларусі, гэта гарантыя таго, што яны не паедуць у Расію. Хаця б гэта, а паедуць у нармальную краіну, у нармальную ВНУ. Але, Анжела, можа, у цябе што? Так, я таксама дзякую вялікі за гэты каментар і за пытанне, і за каментар. Канешне, ёсць рызыкі вялікія. Я не кажу пра нават праграмы мабільнасці, якія прадугледжваюць паступленне ў ВНУ. Гэта могуць быць нейкія курсы. Гэта можа быць так, што чалавек увогуле едзе за граніцу не па студэнцкай візе нейкай, так, а просто па іншых пытаннях, але ёсць магчымасць прайсці нейкія курсы і атрымаць веды ў нейкай галіне. Плюс, так, калі чалавек вырашае ўжо атрымліваць адукацыю ў замежным ВНУ, то, канешне, ён на сябе бярэ гэтую адказнасць і так, розныя могуць быць сцэнары, але мне здаецца, што калі чалавек ужо тут атрымлівае адукацыю, то ён тут на некаторы час ужо і плануе застацца. Але так, ён не едзе, не паварочваецца ў бок гэтага рускага свету і гэтай акупацыі, так, культурнай і не толькі культурнай, мілітарысцкай з боку Расіі і Крамля. Таму мы тут таксама вырашаем пытанне таго, што нашыя людзі ўжо будуць мець хаця б альтэрнатыву. Бо як мы зараз размаўляем з людзьмі, як кажуць, з зямлі, яны кажуць: а што мне рабіць? У нас калі ласка, адкрытая Расія, і тут ужо і дзяцей пасылаюць на тое, каб атрымліваць адукацыю і ў Расію, і ў Азію, і ў Кітай. Таму нам трэба дзейнічаць, супрацьдзейнічаць і паказваць, што ёсць альтэрнатыва. Безумоўна, так. Вожык Патрыёт піша: дзякуй за разгорнуты адказ, спадарыня Анжэліка. Я дадам, прынамсі, выезд за мяжу ў бок захада на такіх людзей гэта гарантыя таго, што яны вырываюцца з-пад уплыву лукашэнкаўскай прапаганды ад гэтых тураў са заронкамі і не трапляюць пад уплыў прапаганды пуцінскай на чале з Салаўёвым і астатнім шлакам. Дарога, прывітанне, дарога. Без фінансавага падтрымання дзейнасці медыйных праектаў і розных ініцыятыў паступова згасне. Ці ёсць нейкая рэальная магчымасць уратаваць гэты грамадзянскі сектар, бо без яго нічога не будзе. Это мы вяртаемся да твоих словаў про тое, што узнімалася пытанне падтрымки медыа і блогераў асобна. Рэальныя кейсы все ж таки будуць, будзе канкрэтная дапамога. Я так разумею, што, канешне, нашыя незалежныя медыа, яны маюць падтрымку на асобныя праекты, то бок гэта праекты, якія супрацьдзейнічаюць рэжымнай прапагандзе, і таму гэтая падтрымка як была, так і будзе. Мы павінны казаць праўду, мы павінны паказваць беларусам, што робіцца ў свеце, і мы павінны трансляваць свае менавіта каштоўнасці дэмакратычныя, нашыя напрамкі руху, і я думаю, што гэта адзін з асноўных напрамкаў для падтрымкі і класічных СМІ, і тых, якія толькі з'яўляюцца, якія маюць гэтую аўдыторыю ўнутры Беларусі.
Так, сёння Анжелікі троху абмежаваны час, мае шмат справаў іншых, таму мы хоць і хацелася пагаварыць сёння больш шырока. Я думаю, што перакладзем это на наступны раз, хаця сёння я задам яшчэ некалькі такіх пытанняў, можа быць, на завяршэнне нашай размовы. Першае, не па тэме, але ўсё ж таки пра групу вашу дэлегацыю у Брусэле. Так. Ты ўзгадала про тое, што хто там быў, і было названа імя Валерый Кавалеўскі. Так, так. Сёння Валерый Кавалеўскі здзівіў нас сваім рашэннем аб сыходзе з аб'яднанага пераходнага кабінета. Мне ён разгорнутага каментара з тлумачэннем прычынаў не даў, сказаў, што пазней дай час прыйсці ў сябе, але ну вот учора вы там стаялі разам на прыступках гэтых вот еўраструктур. Былі якія-нибудь прыкметы таго, што заўтра ўжо развітаецеся? Насамрэч не толькі стаялі, але і сядзелі побач, і у нас была нармальная як бы размова ў рамках гэтай кансультатыўнай групы. Абсалютна нармальна быў пабудаваны выступ Валера падчас першай панелі, дзе абмяркоўваўся палітычны як бы такі зрэз таго, што зараз адбываецца ў Беларусі і ў рэгіёне, і не было ніякіх, як ты кажаш, нічога не прадвяшчала бяды. Не прадвяшчала бяды, так. Я не ведаю, мы сёння былі таксама здзіўленыя, і я думаю, што калі патрэбна дакладная інфармацыя аб тым, аб прычынах яго такога рашэння, то гэта трэба запытаць менавіта самога гаспадара Валера. Але учора ўсё было добра. Але я паехала трохі раней, я не ведаю, можа там што здарылася. Так, жартую. Не, канешне, нічога не было, я не ведаю. Гэта трэба запытацца у самого гаспадара Валера. Добра, ну я думаю, што не сёння, так заўтра, паслязаўтра ён усё ж таки больш разгорнутае тлумачэнні дасць і пра планы свае. Але скажи мне, ўсё ж таки твой пункт гледжання як чалавека дасведчана, як узыходзячай зоркі беларускай палітыкі. А вот на твоё бачанне, а што чакае праект пашпарта новага ў Беларусі? Ведаеце, я, як ты сказаў, яшчэ малады палітык, так, не скажу, што зорка, ведаеце, вельмі проста стараюся ад шчырага сэрца казаць, і каб гэта было зразумела беларусам у першую чаргу, і плюс вельмі стараюся, калі на мяне такая як бы такі да мяне давер яшчэ і прадставіць тое, што мы бачым, як мы бачым нашае развіццё таксама і да нашых партнёраў замежных. Таму я скажу так, што гэтым праектам займаюся не я, а менавіта займаецца Валер Кавалеўскі. Таму усе пытанні такога кшталту, я думаю, што трэба задаць гаспадару Валеру. Я вельмі паважаю тыя намаганні і працу, якую робяць людзі па сваіх напрамках, і ніколі не крытыкую тое, чаго сама да канца не разумею. Ведаеце, гэта вельмі цяжкае пытанне, складанае. Гэта дакумент, за якім павінна ў класічнай сітуацыі стаяць дзяржава. Гэта у тым ліку безопасность, так, гэта тое, што вось я са сваім пашпартам, напрыклад, кудысьці еду, і я ведаю, што калі нешта здарыцца, то моя краіна павінна за мяне вырашыць нейкія пытанні, дапамагчы і так далей. У гэтым выпадку, ведаеце, вельмі складана працаваць, калі у нас толькі вось арганізуецца дэмакратычная супольнасць у выгнанні, інстытуцыі з'яўляюцца, так, гэта і офіс прэзідэнта, гэта і як бы выканаўчая ўлада, гэта наш аб'яднаны пераходны кабінет, гэта і як бы протапарламент, гэта наша каардынацыйная рада. І тут, калі яшчэ невядома, як нам дзейнічаць, з кім можна супрацоўнічаць для таго, каб такога кшталту пытання вырашаць, то
гэта вельмі сур'ёзнае пытанне. І я думаю, што тыя людзі, якія гэтым займаюцца, яны маюць адказы на гэтыя пытанні. Але нам трэба быць мудрэйшымі і разумнейшымі, не крытыкаваць, а зразумець, што некаторыя пытанні нельга выносіць у паблік, таму што гэта пытанні бяспекі. Гэта пытанні, якія будуць стычыцца персанальных даных. Таму я б не стала зараз рабіць нейкія прагнозы і казаць, што так, гэты праект ён спрацуе ці не, гэта увогуле нерэальна. Я скажу так, што тыя людзі, якія гэтым займаюцца, павінны мець адказ за тое, што яны абяцалі, што яны робяць і якія ў іх ёсць на гэта планы. Але трэба адносіцца з разуменнем і павагай да таго, што гэта сур'ёзнае пытанне, гэта тычыцца бяспекі і персанальных даных, таму не ўсё можна казаць на шырокую публіку. Добра, здаецца, у мяне ўсё, але я ж там не прысутнічаў, можа я штосьці не ведаю, ты хацела б сказаць, яшчэ там падвесці вынік ці анансаваць нешта, то калі ласка, то... Я бы хотела толькі сказаць усім сваім калегам, што мы ўсе павінны працаваць зараз разам. Першае, гэта мы павінны адзін аднаго падтрымліваць і ўмацоўваць. Тут я не кажу нават пра інстытуты. Я кажу пра тое, што мы павінны ўзгадаць, што ўсе мы людзі. Ведаеце, яшчэ на самым пачатку станаўлення каардынацыйнай рады трэцяга склікання былі розныя там размовы паміж спісамі, кааліцыямі. І быў такі цяжкі дзень. Я выязджала з працы з офісу каля 10 гадзіны ўвечары, і мне патэлефанаваў хтосьці, я ўжо не помню, з іншага спісу, які як бы... Я нават не кажу апазіцыя, ёсць большасць, ёсць меншасць. Мы не можам адзін з другім спрачацца, у нас адзіны вораг. Так, і вось як бы быў нейкі канфлікт у нас паміж нашымі спісамі, а я кажу, слухай, ідзі ты адпачні, табе трэба выспацца. А ён кажа, зараз пакармлю дзяцей і пайду трохі адпачну. І ў мяне такое вось проста адчуванне адразу чалавечае. Давайце ўзгадаем, што мы ўсе людзі, у нас ёсць дзеці, у нас ёсць спадзяванні, мы ўсе хочам вярнуцца на радзіму. Мы хочам працаваць не для таго, каб атрымаць як можна больш там мандатаў ці крэслаў, а для таго, каб вярнуць нам сваю радзіму. Хай гэта гучыць неяк пафасна, але гэта ідзе ад самага сэрца. І я хачу заклікаць нашых таксама калегаў з каардынацыйнай рады, каб мы ўжо як мага хутчэй унеслі праўкі ў рэгламент, папрацавалі разам шчыльна і плённа і ўжо правялі гэтае першае пасяджэнне, дзе вызначымся з асноўнымі напрамкамі. Гэтага чакаюць ад нас беларусы ў першую чаргу. Дзякуй табе за запрашэнне, дзякуй за эфір. Дзякуй усім. Я нагадаю яшчэ раз, што у нас была в эфіры прадстаўніца фракцыі спіс каманда Латушкі і Рух за свабоду, координаторка праектаў народна антыкрызнае ўпраўлення Анжеліка Мельнікова. Дзякуй вялікая, Анжеліка. Слухайце, глядзіце, подписывайтеся, расшэрвайце, калі для вас гэта бяспечна. Ну і жыве Беларусь. Жыве вечна.